Паселішчаў у Беларусі было нямала, бо ў нашай краіне шмат рэк, а гэта самы лёгкі спосаб перамяшчацца, і паселішчы заўжды былі ля ракі. Ці чулі вы выраз «з варагаў у грэкі»? А ці ведалі, што ён пра нас? На нашых землях сяліліся як славяне, так і балты. Плямёны стваралі паселішчы і гарады, але не мелі яшчэ ўлады ці дзяржаўнасці. Дзяржава – гэта калі мы давяраем уладу і маем правілы сумеснага жыцця. Нашая першая дзяржава была ў Полацку. Полацк стаяў на рацэ Дзвіне, па якой плылі караблі з Балтыйскага мора ў Чорнае і назад. Гэта і быў слынны шлях з варагаў у грэкі. Казалі, што ў Дзвіны дно залатое, а берагі срэбныя, бо, праплываючы, гандляры пакідалі багацці ў нашым краі. Полацкая дзяржава стала адной з самых магутных у ранняй Еўропе. Першым князем Полацку быў Рагвалод. Рагвалод – гэта той, хто валодае рогам, а рог трубіць, паведамляючы пра паходы і паляванні. Уладу Рагвалода прызналі навакольныя землі крывічоў і ўтварылася першая беларуская дзяржава. Тым часам у Кіеве правіў князь Яраполк, а ў Ноўградзе князь Уладзімір, знаны ў гісторыі Расеі як Уладзімір Краснасонейка, бо ў 998 годзе увёў хрысціянства. Абодва князі хацелі жаніцца на полацкай княжне, дачцэ Рагвалода Рагнедзе, гожай, заможнай і адукаванай дзяўчыне. Калі тая адмовіла, Уладзімір пайшоў на Полацк вайной, забраў Рагнеду сілай, а Рагвалода, полацкага князя і яе бацьку забіў. Потым Уладзімір захапіў і Кіяў і стаў кіеўскім князем. Праз 7 год Рагнеда паспрабавала забіць Уладзіміра ў помсце за бацьку. Але спроба не ўдалася. Разгневаны Уладзімір захацеў яе смерці, але за маці ўступіўся іх сын, 7гадовы тады Ізяслаў. Непакорную Рагнеду з сынам Ізяславам Уладзімір саслаў у пабудаваны для іх горад, названы ў гонар Ізяслава, цяпер Заслаўль. Яму таксама больш за 1000 год, і там цячэ рэчка Княгінька, у памяць Рагнеды, а таксама стаіць помнік княгіні з сынам. Вось так выглядае Заслаўе цяпер. Ізяслава Уладзімір загадаў перавесці ад маці ў Полацк, дзе так ненавідзелі кіеўскага князя, што не давалі сынам імя Уладзімір. Ізяслаў сумаваў па маці, шмат чытаў, яго называлі кніжнікам. Заснаваў бібліятэку. Пры ім у Полацку з'явілася першая школа, дзе дзеці пісалі на бярэсце ці на васкаваных дошках аз, букі, ведзі, глаголі. Памёр княжыч маладым, праз год пасля маці, Рагнеды. Магчыма, Ізяслава атруцілі людзі Уладзіміра, каб не аднавіў ён магутны Полацк. Ізяслаў пакінуў сына Брачыслава. Паўстаў ад іх горды род Рагвалодавічы. А ці ведалі вы, што Беларусь займае першае месца ў Еўропе па знойдзеных у зямлі старажытных скарбах? Што такое скарб? Падумайце, які скарб вы паклалі б сёння ў сейф, каб яго знайшлі вашыя нашчадкі? Брачыслаў, сын кніжніка Ізяслава, быў выдатным ваяром, перамог кіяўлян на рацэ Судоме. У ягоны гонар паўстаў у Беларусі горад Браслаў. Але найбольш яго праславіў сын,
Усяслаў чарадзей, самы магутны і таямнічы ўладар полацкага княства. Усяслаў валадарыў доўга, з 1044 да 1101 года. Падмурак росквіту княства заклаў яго бацька Брачыслаў, аднак Усяслаў дадаў краіне славы. Князю дзівіліся і тады, і цяпер. Усяслаў чуў падобна званы ажно з Кіева, умеў перакідвацца ўначы ў ваўка, удзень у сокала, спрачаўся з самім богам сонца Хорсам. У славутай рыцарскай песні «Слова пра паход ігараў» пра яго сказана: «Усяслаў князь людзям чыніў суды, радзіў князям гарады, а сам уначы ваўком рыскаў, з Кіева паспяваў да пеўняў, да тму тараканя, Хорсу вялікаму шлях перацінаў». Ён пабудаваў у Полацку новы магутны замак, велічны Сафійскі сабор, першы каменны храм у Беларусі. Такіх сабораў было 3 ў свеце, і значыў ён незалежнасць ад Кіева. 7 купалоў з пазалочанымі крыжамі, адлога з плітак, на сценах фрэскі, унутры не толькі богаслужэнні, але і важныя княскія ўрачыстасці. Была там і бібліятэка, якую заснаваў яшчэ Ізяслаў. Усяслава, як удалага і таленавітага ваяра, паважалі і баяліся. Яго праславілі ваенныя подвігі. Перадусім бойка на рацэ Нямізе ў 1067 годзе, пра якую разам з першай у гісторыі згадкай пра Менск піша слова аб палку Ігараве. У полацкай дзяржаве раслі гарады, дабрабыт, княства славілася майстрамі, рамеснікамі, лучнікамі. Народ лічыў чарадзея за ваўкалака пярэваратня не толькі таму, што той умеў схавацца ад ворага і нечакана напасці на яго, як на Нямізе пад Менскам у 1067 годзе, але і таму, што прыязна ставіўся да паганства язычніцтва. Князь будаваў хрысціянскія храмы, але не нішчыў паганскіх, шукаў згоду і адзінства народу. Ён прысвяціў сябе стварэнню і ўмацаванню першай беларускай дзяржавы. Унучкай Усяслава чарадзея была Еўфрасіння Полацкая, тады Працслава. Нарадзілася дзяўчынка ў 1101 годзе з роду полацкіх князёў па бацьку і з рагвалодаў па маці. Яна была нашчадкам вялікага князя кіеўскага Уладзіміра, хрысціцеля Русі, і полацкай князёўны Рагнеды, як прапраўнучка іх сына Ізяслава. Блізкімі сваякамі Працславы былі бізантыйскія імператары, князі кіеўскія, тураўскія, пераяслаўскія, смаленскія, уладзіміра-валынскія, каралі вугоршчыны. Працслава любіла навукі, цікавілася рукапіснымі кнігамі, чытала Біблію, але і антычную гісторыю, апісанне прыроды, Александрыю і іншыя творы. Як сведчыць жыцціе Ефросініі Полацкай, так любіла вучэнне яна, што дзівіўся бацька яе з любові такой да навук. І па ўсіх гарадах разышлася слава пра яе мудрасць і добрыя здольнасці да навук, і красу цялесную, бо была яна прыгожая надта абліччам. Ведала яна і пра жыццё рамеснікаў і гандляроў, бачыла народныя гулянні, чула ад нянек казкі, абрадавыя песні, замовы і заклёны. У 1113 годзе, калі Працславе споўнілася 12, адпаведна з традыцыяй, бацькі прынялі рашэнне аддаць дачку замуж.
але дзяўчына адмовілася і вырашыла пайсці ў манастыр. Яна ўзяла сабе імя Эўфрасіння. Для бацькоў гэта была роспач, але хударлявая дзяўчынка аказалася моцнай і духам, і целам. Яна перапісвала кнігі, што было цяжкім фізічна заняткам, апекавалася асветай, будавала храмы і адчыняла школы. На замову Эўфрасінні полацкі дойлід Ян пабудаваў мураваны храм святога Спаса. Гісторыкі лічаць гэта найбуйнейшаю падзеяй у старажытна-рускай архітэктуры. У 1161 годзе Ефрасіння замовіла майстру Лазару Богшы выраб крыжа з рэліквіямі. Зроблены з кіпарысу, залатых і срэбных пласцін з каштоўнымі каменнямі і выявамі святых, крыж Ефрасінні Полацкай стаў нашай нацыянальнай святыняй і помнікам старабеларускага пісьменства. Але зусім нядаўна знік без следу. Помніш пытанне пра скарбы? Крыж быў вывезены ў Маскву, адкуль яго вярнуў нам князь Іван IV у 1563 годзе. У вайну 1812 года крыж замуравалі ў нішы Сафійскага сабора. У 1921 годзе яго канфіскавалі савецкія ўлады. У 1928 годзе дырэктар беларускага музею Вацлаў Ластоўскі вывез рэліквію з Полацка ў Менск і перадаў беларускаму музею ў Магілёве. Ужо тады выявы святых былі выламаныя, з камянёў засталіся два, знікла пакрыццё з золата і пярліны. Крыж канчаткова знік у 1941 годзе падчас адступлення Чырвонай арміі з Магілёва. У 1997 годзе берасцейскі майстар Мікалай Кузьміч зрабіў дакладную копію крыжа, якая захоўваецца ў Полацку ў царкве Ефрасінні Полацкай. Асветніца таксама пахаваная ў манастыры ў Полацку. 5 чэрвеня, у дзень памяці Еўфрасінні, нябеснай заступніцы нашай зямлі, праходзіць адзіная ў год імша ў Сафійскім саборы. Нашую святую аднолькава шануюць праваслаўныя і каталікі.